Як і чаму выкручваецца Лукашенко, з кім ён п'е гарэлку і каму прапануе смяротны тавар, а таксама хто крытыкуе Сергея Ціханаўскага, што здарылася з Александром Саладухам і якая праблема неўзабаве чакае беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Новая схема Лукашэнкі і трывожны званок для беларусаў. У Мінску сёння прымалі чарговага расійскага губернатара, на гэты раз кіраўніка Самарскай вобласці, і Лукашенко расказаў госцю сваю апошнюю прыдумку. Маўляў, у Еўропе яго дыпламатаў бачыць не хочуць, таму цяпер новыя пасольствы Беларусі будуць адкрывацца ў расійскай правінцыі. С Запада мы практически забрали свои дипломатические представительства, но если они не хотят с нами сотрудничать, чего нам ломиться в закрытую дверь? Мы расширяем свое присутствие там, где нас хотят видеть. И прежде всего нашей Российской Федерации. Поэтому МИДу поставлена задача, чтобы мы посмотрели, может, где-то вместо консульств мы представительство посольства абразоўвалі. Праўда, па выніках гэтай сустрэчы празвінеў трывожны званочак, бо расійскі чыноўнік паведаміў, што бакі дамовіліся аб маштабным супрацоўніцтве ў галіне новых тэхналогій, у тым ліку і ў сферы беспілотнікаў і стварэння адпаведных сумесных прадпрыемстваў. Варта адзначыць, што гэта ўжо не першы раз, калі расіяне прапануюць Лукашэнку вырабляць для іх дроны на тэрыторыі Беларусі. Гэтай вясною было ажно два такіх моманты. У сакавіку расіяне прапанавалі адкрыць у Беларусі вялікі завод, дзе выпускалася б 100 тысяч дронаў на год. Лукашенко тады адказаў ветліва, але абцякальна і без канкрэтыкі, цытата. Гэта мы вывучым прынцыпова. Для нас гэта вельмі вялікая перспектыва. А ўжо ў красавіку сам Путін заявіў, што Расія гатовая разам з Беларусю пачаць сумесны праект па вытворчасці беспілотнікаў, цытата. Мы ўжо гатовыя закласці завод і адпаведную лабараторыю разам з вашымі спецыялістамі. Канец цытаты. І добрага тут нічога няма, бо кожнае такое прадпрыемства гэта лагічная і легітымная цэль падчас вайны. Разумее гэта і сам Лукашенко і, магчыма, спрабуе неяк выкруціцца з гэтай сітуацыі. Але ці даў ён сваю згоду на такую супрацу, пакуль невядома. Ці пачаліся нейкія рухі і дзе будзе працаваць той завод. На расійскай зямлі ці ўсё ж на беларускай таксама дакладнай інфармацыі пакуль няма. Гарэлка з Лукашэнкам і вызваленне Сергея Ціханаўскага. Амерыканскі дыпламат Джон Коул, удзельнік дэлегацыі ЗША на апошніх перамовах у Мінску, падзяліўся нечаканымі інсайдамі. Ён расказаў выданню «Палітіко», што перад паездкай у Беларусь атрымаў параду зачараваць Лукашэнку. Таму, каб вызваліць палітвязняў, Коул зарабіў стаўку на нефармальныя адносіны, і ў выніку гэта спрацавала. Ён нават пагадзіўся выпіць гарэлкі з Лукашэнкам падчас іх сумеснага абеду, цытата. «Я выпіў 2 чаркі, мяне не званітавала, але трэцяй я піць не стаў». Канец цытаты. Амерыканец згадвае, што ўсё гэта яго павесяліла, бо пакуль яны пілі гарэлку, трэба было прамаўляць тосты. Лукашенко прапанаваў выпіць за Трампа. Коул у адказ падняў тост за Лукашэнку. Вось яшчэ адна цытата. Лукашенко завёў размову аб дзяржаўным дэпартаменце ЗША. І я сказаў, так, усё, што яны хочуць рабіць, гэта бла-бла-бла. І яму гэта спадабалася. Канец цытаты. Па выніку амерыканскі дыпламат характарызуе Лукашэнку разумным і кемлівым. Ён лічыць, што той сапраўды хоча паляпшэння адносін са Злучанымі Штатамі, а таксама, што Лукашенко хоча сыграць сваю ролю ў перамовах па вайне ва ўкраіне. За апошнія дні спявак Александр Саладуха здолеў ажно двойчы трапіць у навіны. Спачатку ён падзяліўся здымкам з бальніцы. Што канкрэтна адбылося, артыст не ўдакладніў, толькі коратка напісаў пра нейкую загадкавую аперацыю. Але на фота Саладуха ў шыйным карсеце, з гіпсам на правай назе, павязкай на перадплечы і ў спецыяльным медыцынскім поясе з падцяжкамі. Акрамя таго, на і медыцынскія сандалі. Спявак дзякуе вядомаму доктару-артапеду Яўгену Міхновічу, так што, магчыма, у артыста была нейкая праблема з суставамі. Літаральна праз дзень Саладуха падзяліўся ўжо іншым фота. Ён падарыў сваёй жонцы Наталлі новенькі аўтамабіль Белджы X70. Цэны на такую машыну з салона пачынаюцца ад 77 тысяч беларускіх рублёў. Да Беларусі набліжаецца ціхая бяда.
Журналісты партала «Зеркало» заўважылі нечаканы факт у справаздачы чыноўнікаў. Смеццевых палігонаў у нашай краіне хопіць яшчэ на 10 гадоў, а затым пачнуцца сур'ёзныя праблемы. Вось цытата. У бліжэйшыя гады запасы магутнасцяў палігонаў у Брэсцкай, Віцебскай, Гомельскай і Гродзенскай абласцях будуць знаходзіцца на мяжы, а вось у Магілёўскай і Мінскай абласцях запас магутнасцяў практычна будзе вычарпаны і наблізіцца да крытычнага. Канец цытаты. У гэтай сітуацыі патрабуюцца новыя пункты па сартаванні камунальных адкідаў. Цяпер вядзецца будаўніцтва такіх аб'ектаў у Бабруйску, Наваполацку, Гомелі, Ваўкавыску і Мінску. Але з 2010 года агульная колькасць аб'ектаў пахавання адкідаў у Беларусі скарацілася больш чым у 22 разы. Тым часам Сергей Ціхановскі атрымаў яшчэ адну порцыю прэтэнзій ад людзей, якія б здавалася з ім на адным баку. Блогерка і былая палітзняволеная Вольга Такарчук папунктава патлумачыла Ціхановскаму, што ён робіць не так. Яна заявіла, што спрабавала пагаварыць з Сергеем асабіста, але ў таго не знайшлося часу. Таму Такарчук выказалася публічна ў сваім відэа. Яна дакарае Ціхановскага, што ён называе сябе героем і заўважае, што яго рэзкі тон можа адвярнуць ад яго нават патэнцыйных паплечнікаў. Акрамя таго, Вольга дзеліцца сваімі ўражаннямі ад паводзін Ціхановскага на фестывалі «Тутака», калі ён не дазволіў адной з прысутных задаць нязручнае для яго пытанне і назваў жанчыну правакатаркай. Нельзя, по одному, и только короткий. Заберите у нее микрофон. Она приходила здесь уже какую-то провокацию. Берите, уберите. Надо сдавать по одному вопросу. Подошла здесь, меня оскорбляла женщина, сейчас она по 3 вопроса хочет. За что эта женщина стала провокатором? За что у нее надо забрать микрофон? Просто за неудобный вопрос? Такарчук упекае Ціхановскага і за яго словы ў інтэрв'ю праекту «Жыццё Маліна». Ты обосраться не боишься? Не боюсь. Почему? Но если у меня что-то не получится, это же не получится у белорусов. То есть, если не получится, то виноваты люди. А если получится, то кто молодец? Сережа молодец. Нет, так оно не работает. Такарчук падсумоўвае свой зварот да Сергея Ціхановскага вось так. Мое видео было записано не для того, чтобы обидеть Сергея. Мое видео было записано в защиту белорусов, которые его очень ждали, очень верили в то, что он придет и что-то начнет меняться. Мне не очень понятен и очень обиден подход Сергея к белорусам, те слова, которые он говорит в их адрес. И в мой адрес тоже, потому что я такой же белорус, как все остальные. Я такая же беглая. Я с такими же своими проблемами, переживаниями. У меня также мама в тюрьме, как у многих родственники сейчас сидят. Я также оказалась с голым задом в чужой стране с 2 маленькими детьми. И я очень хочу достучаться до Сергея хотя бы таким образом. Тебя любят, в тебя верят. Но надо немножко опустить себя до уровня людей. Нечаканая праўда ад беларускіх чыноўнікаў. Яны публічна прызналі, што бульбы ў крамах не хапіла праз дзяржаўнае рэгуляванне цэнаў. Як расказала намесніца міністра гандлю Наталья Васілеўская ў інтэрв'ю тэлеканалу «Першы інфармацыйны», бульба была добрай якасці, але ў гандлёвыя сеткі Беларусі не пастаўлялася, а прычына крыецца ў цэнавым рэгуляванні і дыспарытэце цэн. У красавіку бульба ў Беларусі была ажно на 50% таннейшая за бульбу ў Расіі, і па выніку беларуская гародніна паехала да расіян. У нядзелю споўніўся роўна 31 год, як Лукашенка кіруе Беларусю. І гэта вельмі шмат нават па сусветных мерках. Сёння ва ўсім свеце ёсць толькі 7 кіраўнікоў, якія утрымліваюць уладу даўжэй. І калі паглядзець на гэтую кампанію, то не патрэбна ніякіх каментарыяў. Проста паглядзіце самі. Эмомали Рахмон кіруе Таджикистанам на 2 гады больш, чым Лукашенка Беларусю. Прэзідэнт Эрытрэі Ісаяс Афеворкі займае сваю пасаду 32 гады. Мсваці III, кароль Эсватіні, яшчэ адной беднай афрыканскай краіны, утрымлівае ўладу 39 гадоў. Столькі ж прэзідэнт Уганды Йовери Мусевіні. Поль Мбія ў Камеруне сядзіць на пасадзе прэзідэнта больш за 40 гадоў.
42 гады пры ўладзе знаходзіцца кіраўнік экватарыяльнай Гвінеі Нгема Мбасога. Ну і амаль 44 гады кіраўніцтва Іранам знаходзіцца ў руках аятолы Хамінеі. Ён не прэзідэнт, але самая ўплывовая асоба сваёй краіны. Журналісты партала «Зеркала» заўважылі яшчэ адзін цікавы факт. Нават калі браць князёў Вялікага княства Літоўскага ці каралёў Рэчы Паспалітай, у склад якіх уваходзіла тэрыторыя цяперашняй Беларусі, то і тут Лукашенка некаторых абганяе. Ён ужо даўжэй пры ўладзе, чым былі Станіслаў Аўгуст Панятоўскі ці Аўгуст II Моцны. Вышэй ужо толькі зусім легендарныя фігуры, такія як Альгерт, які кіраваў 32 гады, ці Вітаўт, які княжыў 38 гадоў. Самым доўгім на нашых землях было праўленне Ўсяслава Чарадзея. Ён кіраваў полацкім княствам ці то 55, ці то 57 гадоў. Ну а дзяржаўная прапаганда, якая з гэтай нагоды расхвальвае Лукашэнку, адмачыла свой прыкол. Першую прэзідэнцкую інаўгурацыю 94 года показалі вось так. Уважліва паглядзіце на гэтыя кадры і паспрабуйце здагадацца, што трапіла пад цэнзуру. Правільны адказ бел-чырвона-белы сцяг, бо Лукашенка слухаў гімн якраз на фоне нацыянальнага сцяга, які цяпер фактычна аб'яўлены забароненым. Французскія журналісты разгадалі таямніцу Лукашэнкі. Нядаўна ў Мінск нечакана завітаў кіраўнік Інданезіі Прабова Субіянта, якога Лукашенка прымаў у сваёй асабістай рэзідэнцыі. Візіт пакінуў шмат пытанняў. Ён не анансаваўся і сутнасць сустрэчы таксама трымалі ў сакрэце, а паказальная гасціннасць Лукашэнкі і ўдзел у перамовах памочніка яго старэйшага сына Віктара намякалі, што тут зусім не ўсё так проста. Пасля Субіянта афіцыйна патлумачыў візіт у Беларусь нібыта перамовамі па ўгнаеннях, але ж падобна, што размова з Лукашэнкам вялася не пра кааліцыі і прынамсі не толькі пра яго. Як заўважылі французскія журналісты, Прабова Субіянта быў 14 ліпеня ў Парыжы як ганаровы госць, але пасля адмовіўся ад запланаванай вячэры з прадстаўнікамі французскіх абаронных кампаній, спаслаўшыся, цытата, на адсутнасць новых кантрактаў. Такое рашэнне здзівіла французскі бок, хоць афіцыйна яно было названа зменай фармату. У выніку яго візіт у Францыю прайшоў у сціплым выглядзе, з кароткай сустрэчай з Эмануэлем Макронам, а затым Субіянта адразу накіраваўся ў Мінск. Паводле выдання Intelligence Online, Інданезія можа разлічваць на хуткую куплю беларускіх узбраенняў, што і магло быць галоўнай тэмай сустрэчы з Лукашэнкам. А улічваючы, што Беларусь не прадае зброю без узгаднення з Расіяй, гэты візіт выглядае вельмі адчувальным для Францыі, якая ў сваёй новай стратэгіі адкрыта называе Расію доўгатэрміновай пагрозай. Сілавікі працягваюць арышты чыноўнікаў за карупцыю. Цяпер у Віцебску затрымалі адразу дваіх, прычым бралі іх вельмі сур'ёзна, са зброяй і амапам. Паведамляецца, што дзве службовыя асобы дапамагалі выйграць дзяржаўны тэндэр патрэбнай кампаніі, і за гэта парачка атрымала спачатку 20 000 беларускіх рублёў ад камерсанта, а цяпер вось і крымінальную справу за хабар ад сілавікоў. Цяпер абодва затрыманых фігуранта знаходзяцца пад вартай. Міліцыя зноў расказвае неверагодныя гісторыі пра беларусаў і махляроў. Цяпер газетная публікацыя выратавала мінчанку ад крыміналкі і страты грошай. Махляры змаглі добра апрацаваць 58-гадовую жанчыну. Яны папрасілі ахвяру дапамагчы двум пенсіянерам і перавесці буйную суму грошай у Маскву, нібыта для перадачы страхавому агенту. Даверлівая жанчына выправілася ў дарогу на цягніку, маючы пры сабе больш за 16 000 даляраў уласных сродкаў, а таксама амаль 30 000 еўра, што належалі іншым людзям. Лёсавызначальным аказаўся прыпынак на адной са станцый. Там, купіўшы газету, пенсіянерка натрапіла на матэрыял, дзе падрабязна апісвалася схема махлярства ад імя Белтэлекама. Асэнсаваўшы, што яна стала ўдзельніцай злачыннай аферы, жанчына вярнулася ў Мінск і сама звярнулася ў міліцыю. Праўда, іншую немаладую кур'ерку давялося лавіць сілавікам. 49-гадовая жанчына таксама везла ў Маскву грошы для ашуканцаў. Яна мусіла перадаць амаль 500 000 беларускіх рублёў, якія аферысты выцягнулі ў жыхара Мінска. Аказалася, што жанчына і сама такая ж ахвяра махляроў, і выманіўшы ў яе грошы, яе вырашылі выкарыстаць яшчэ як і кур'ера. Па выніку ёсць дзве навіны, добрыя і не вельмі. Грошы беларусу вярнулі, а вось кур'ерку чакае крымінальная справа за саўдзел у махлярстве.
Знаходка беларуса выклікала шквал каментарыяў. Мужчына выклаў у TikTok відэа з карткамі спажыўца, больш вядомыя ў народзе пад назвай купоны. Яны былі ўведзеныя са студзеня 92 года і фактычна сталі першым дзяржаўным выпускам папяровых грошай незалежнай Беларусі, ну ці іх аналагам. Знаходка выклікала ў каментатараў хвалю ностальгіі, прычым вельмі рознай. Тыя, хто на пачатку 90-х былі дзецьмі, згадваюць купоны з усмешкай, а ў людзей старэйшага пакалення гэтыя купоны выклікаюць хутчэй жах і слёзы. У Мінску паказалі яшчэ адну нечаканую знаходку. Аказалася, што сям'я беларускага рабочага больш за 100 гадоў захоўвала кавалачак хлеба з памятнага абеду. Цяпер яго можна ўбачыць на выставе «Гастранамічная гісторыя Мінска 20-го стагоддзя», якая праходзіць на Ракаўскай 17. Гэтую порцыю хлеба захаваў мінскі рэвалюцыянер і рабочы чыгуначнік Іосіп Голубеў, які ў студзені 1918 года быў у камандзіроўцы ў Маскве. Туды яго адправілі дэлегатам, каб адстойваць правы работнікаў працаваць па новых зацверджаных расцэнках. Голубева, як і іншых дэлегатаў, у Маскве пачаставалі абедам, пра што рабочы зрабіў запіс на сурвэтцы. Маўляў, супчык з'еў, а хлябец пакінуў на памяць. Хлебная порцыя складалася з 2 лустаў хлеба. З часам яны высахлі, разламаліся і сталі 4 сухарыкамі. Голубеў захоўваў іх у бляшанцы з-пад халвы на працягу ўсяго жыцця, а пазней яго унук перадаў кавалачак у музей. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.